Шановні сябры, сяброўкі, прыкладна так мне дастаецца вось гэты контент. Трэба перавяраць свой кожны крок, каб прайсці гэтае месцы. Таму я ўсім раю ніколі гэтага не паўтараць. Я тоже такі чалавек, які гэта ўсё ведае. Я з дзяцінства вырас у гэтых мясцінах, ведаю амаль усе балоты, амаль усе азёры, рэчкі. Таму я-то ўжо ладно. У мяне абутак тут такі спецыяльны. Уп. А вы лепей на такую прыгажосць глядзіце альбо з пляжу, альбо праз мае відэа. О, зелёныя.